Вітаю спадарства, я Валер Руселек, хтосьці мяне ведае як блогера дарогу, хтосьці як журналіста. Сёння да нас у нашу утульную студыю Сэнсу я запрасіў аднаго з найбольш вядомых і, не пабаюся гэтага слова, легендарных беларускіх журналістаў. Гэта Віталь Цыганкоў. Віталь, я тебе вітаю. Привітання. Вот нормальных людей не треба представлять так вот. Был у тебя Лявон. Ты просто кажешь, сегодня у меня Лявон. Все разумеют, кто такой Лявон. А тут треба вот говорить, вот нечто там, как ты сказал, вядомый, легендарный, покольки ніхто не ведае, хто такі Віталь. Зараз ты сказал, и знаешь, большасць гледачоў зараз что зрабіла? Куда-нибудь там куда-нибудь глядеть, не знаю, в Википедию ці в Google, кто такі Цыганков. Правильно, Цыганков, Віталь Цыганков. Зараз они поглядят в Гугле и доведаются, что такий человек есть. Ну, дякую. У нас программа еще и мае асветніцкі характер. Да. Ну, давай я хутенько адрэагую на гэта. Мы пойдем по нашим сённяшнім выпуску. У нас у журналістаў такі неудзячны лёс, у беларускіх журналістаў. Некаторых удзячны, вот тем уже неудзячны. Мне нормально удзячны лёс. Тебе таксама даводзіцца гугліць нашим гледачам. Так вось, медыарынку як такого не мае, таму вось там быць зоркай беларускай журналістыкі гэта трошки іншае, чым быць зоркай американской журналистики. Ведаешь, сколько они? 20 миллионов в год некоторые зарабляют. Все, закрываемся. Закрываем программу. Даляру. Не белорусских рублей. Канадских каких там. Добра. Спадарства, давайте тады вось ад гэтага непазбежнага ўступу, калі размаўляеш асабіста з Віталём, перайдзем все-таки да агляду асноўных тэмаў гэтага тыдня. Канешне, іх вельмі шмат, але вось за што вока зачапілася. Першае хацеў закрануць, гэта тэма, калі не супраць, што я першы, вось тэма вялікіх тэрмінаў палітвязням на гэтым тыдні. Ведаем, што, напрыклад, Ігор Лосіку 15 гадоў, Артёму Сакаву 16 гадоў, Статкевічу Міколе 14 гадоў, Дмітрию Папову 16 гадоў, Сергею Ціхановскаму 18 гадоў, Владзіміру Цыгановічу 15 гадоў, і вось літаральна ўчора яшчэ 13 гадоў далі Эдуарду Пальчесу. Твоя реакция на гэта? Ці ёсць нейкае тлумачэнне, чаму вось ім столькі далі, хаця ведаем, што в прынцыпе давалі значна меншыя тэрміны, як і раней, гэтак і цягам апошніх вось гэтых 2 гадоў все-таки неяк паменш давалі. Реакция может быть морально-асабістая і может быть паліталагічна-аналітычная. Я маральна-асабіста, напэўна, адкіну, тут все зразумела. Тут як бы я нічога не дадам да тых эмоцыяў, пачуццяў, якія зведваюць большасць беларусаў, даведваючыся пра гэтыя тэрміны. Што тычыцца так званай аналітычна-паліталагічнай, то тут, конечно, рэжым гэтым хоча паказаць некалькі рэчаў. Па-першае, ніякага зніжэння рэпрэсій няма. Мы працягваем даваць вялікія тэрміны. По-другое, вот так вот в подсвядомасці яны хочуць занесці, што чаму мы даем такія вялікія? Бо мы збіраемся доўга яшчэ быць, кіраваць. Зусім не факт. Зусім не факт, што это будзе, але вот народу паказаць, што чаму мы там даем такія вялікія, бо мы думаем, што нам, так сказать, справедлівая расплата нас не настане, не дасягне, і мы вось даем такія тэрміны, бо калі яны выйдуць, мы яшчэ будзем, да. То бок гэта. Трэцяе, конечно, это, тыя ж самыя па-ранейшаму дзіцё закладнікаў, паколькі, все-таки ясно, што рэжым не адрэзался канчаткова там все шляхі, там ён думае, што в нейкім калі-небудзь там пры нейкіх умовах пачне зноў свае там геапалітычныя шпагаты, пачне заігрываць захадам, ці там сам Лукашенко, ці той чалавек, які там, умоўна скажем, будзе замест яго там пасля рэферэндуму. Карацей, вот у нас ёсць закладнікі. Самае галоўнае патрабаванне ўсіх людзей на захадзе Беларусі вызвалення палітвязняў. Добра, мы іх зараз панабіралі і будзем іх вызваляць в абмен на то, што мы будзем патрабаваць. То бок такое. Вот это в целом такая аналітычная ацэнка. То бок тэрарысты набралі тавару, якім будуць. Сапраўды, Беларусь, а чым яшчэ? Вся эканоміка ў стагнацыі, чым яшчэ гандляваць, як не людзьмі. Аднак яшчэ ёсць такі момант, гэта вот дэманстратыўнасць гэтага пакарання. Мне здаецца, што тут таксама вельмі важна закрануць пра тое, што тыя, каго сістэма рэжым Лукашэнкі баіцца, насамрэч,
то тых ён найбольш дэманстратыўна і жорстка карае. Гэта найперш, канешне ж, тых, хто хоча яго падседзець, як ён лічыць, забраць у яго самае дарагое ўладу. Таму вось, напрыклад, Статкевіч, калі ласка, сядзі. Ну і таксама блогеры, гэта людзі новай фармацыі, незразумелыя Лукашэнку, таму ён, як такі тыповы савок, ён баіцца ўсяго новага і, адпаведна, давайце мы гэта вось кудысьці альбо схаваем, калі пакуль што не можам так пастраляць публічна, схаваем у турмы і там іх згнаім. Гэта вось такая дэманстратыўнасць гэтага пакарання, якая дазваляе, дарэчы, адным стрэлам забіваць яшчэ і другога зайца, гэта яшчэ раз напалохаць беларусаў, паспрабаваць, што вось, калі ласка, не думайце, што вам будзе там годзік-два, вось зараз некаторыя палітвязні ўжо выходзяць, адседзеўшы цалкам. Ну і здавалася б, адседзелі, выйшлі, там і жыццё працягваецца, такая вычварная, канечне, логіка, а вось тут мы ўжо як пасадзім, то пасадзім. Ну, іх сапраўды ёсць іерархія, ёсць такая градацыя віны, і вот нават людзі, якія, ну там, пад эмоцыямі, натуральна, што гэта былі натуральныя эмоцыі падчас жніўня 20-го, там штосьці кідалі там в міліцыю, вось, і вот яны там 1, 2, ну 3 гады атрымалі, а больш за ўсіх атрымалі тыя, хто былі затрыманыя да выбараў яшчэ у маі-чэрвені. Вось, і проста, ну, літаральна нічога абсалютна не рабілі незаконнага з пункту гледжання абсалютна любой іншай дзяржавы. Вось, яны былі блогерамі, як там Лосік, які, ну, проста пісаў нейкія меркаванні, выдаваў нейкія навіны у сваім блогу. Вось, і сапраўды за гэта, за то, што ты даеш вольную інфармацыю, за то, што ты выказваеш свае меркаванні, якія супярэчаць уладзе, гэта, вось, намнога большая для іх крамола, чым там, умоўна скажем, зрываць маску з міліцыянта, ці нават нешта кідаць, ці непасрэдна ўдзельнічаць в акцыях. То бок, вот парадаксальна каму вот сказаць, хто не ведае беларускую сітуацыю, так, у якой краіне даюць там, ну, аўтарытарны рэжым, найбольшыя тэрміны не тым, хто ўдзельнічаў в то, што рэжым назваў беспарадкамі, а тым, хто быў пасаджаны яшчэ да ўсіх беспарадкаў, нават толькі в пачатку выбарчай кампаніі, калі яшчэ там нічого не было зразумела, а іх ужо пасадзілі. То бок, сапраўды, вот рэжым вызначае, што з яго пункту гледжання з'яўляецца самай галоўнай крамолай. Это, ну, вот як былі дысідэнты в СССР, якія таксама атрымлівалі там тэрміны за там друкавання нейкіх, я маю на увазі познім СССР, пасля сталінскім, ну, нашы, так сказать, 70-80-е гады, за друкаванне нейкіх там праваабарончых матэрыялаў, вось, атрымлівалі больш, чым нейкія крымінальнікі. Ну, дарэчы, калі говорыць пра дысідэнтаў, то, к слову, скажу, што я калісь, па-моему, в Фейсбуку гэту лічбу агучыў, так она масава пашла цяпер, што в СССР у момант, так сказать, позняга Брежнева, там, умоўна скажем, на пачатак 80-х было 800 палітвязняў. Беларусі ўжо зараз больш, мы ведаем, это лічба афіцыйная там за 900, але на кожны дзень мяняецца, і ясна, што это не ўсе. Ну, неафіцыйна некалькі тысяч такіх людзей, звязаных з пратэстамі. І 250, там, на той момант, 270, здаецца, мільённы СССР, прытым большасць з гэтых 800 палітвязняў былі украінцы. Некалькі десяткаў былі там, ну, расіяне, вот, а большасць былі украінцы за украінскі нацыяналізм. І в этой вялізнай краіне палітвязняў, вялізнай аўтарытарнай краіне, імперыя зла, як назвал ее Рэйган, палітвязняў было больш, чым сённяшняй Беларусі. Можна таксама, калі мы кажам пра градацыю, цяпер разумець, в якой градацыі Беларусь знаходзіцца на гэтай, вось, скажем, пірамідзе аўтарытарных краінаў. Ты ведаеш, яшчэ вось мне падумалася зараз, што яшчэ ёсць адно тлумачэнне, чаму такія тэрміны далі. Ну, лукашысты, яны ж спрабуюць выпаліць зямлю, каб нічога падобнага не паўтарылася. Яны атрымалі такую страшную псіхалагічную траўму, што дагэтуль не могуць ачуняць ад яе, і таму трэба, каб вось ніколі, крый Божа, гэта не паўтарылася, і логіка ў іх якая. Усё гэта здарылася, таму што ёсць вось некалькі апазіцыянераў, якія шубуршаць, і таму хай яны ўжо там і сядзяць, бо яны выйдуць, і яны ж зноў штосьці зробяць. І вось гэтыя блогеры, яны, аказваецца, задурылі галаву майму народцу, і я ж, калі раней іх выпушчу, то яны зноўку як бы задураць галаву, і як бы вось і зноўку гэта ўсё паўторыцца. Ці вось ёсць логіка ў такім, вось у такой? Ну,
Сэнс тым, што сапраўды, ну, умоўна скажем, Ціхановскі сваёй дзейнасцю і іншыя блогеры паказвалі, што кароль голы, яны паказалі тую, ну, Калі праўду. яны раней выйшлі, то яны пачалі зноўку Тую праўду, якую вот улада не хацела, што на самой-то справе большасць в самых маленькіх гарадках, вёсках, там, в аграгарадках большасць гэтую уладу не любіць. І большасць гэтую ўладу ненавідзіць, і там гэтыя словы пра таракана, которые сталі сімвалам кампаніі Ціхановскага, сказала нейкая звычайная жанчына, пенсіянерка, якая, мы памятаем в тым вядомым відэо, там цытуе гэтую вершык гэты пра таракана, і все это пайшло, народ это так падхапілася, бо это было так дакладна, а таракан то што, на самой справе якого баяцца там і валкі, і кракадзілы, на самой-то справе ён маленькі і нічого не варты. І гэта, конечно, можа раз'юшыць, што его не нейкім там, не ведаю, медведзем, там нейкім львом прадставілі, а менавіта таракашкай, который вот вусаты, але яго чамусьці усе баяцца, і гэта ж міф, што яго трэба баяцца. Вось што даносіў Ціхановскі і іншыя блогеры. Вось што найбольш раз'юшывала, што мы ведаем гэтыя злівы, так сказать, кіберпартызанаў, калі той же былы міністр Караеў казаў, што неважна, што там прыдумайце, пасадзіць яго трэба, хай сядзіць, паколькі як так народ мірны ён, так сказать, падымае, ён раз'юшвае. Вот в этом сэнсе сапраўды вот парадаксальна, што не за дзеянне, а самая крамола в сённяшняй Беларусі гэта нейкія ідэі, гэта нейкае выказванне, гэта нейкія думкі, гэта як у Оруэлла 1984, гэта мысли преступления, да, гэта вот. У нас же было уже нават былі выракі судовыя, што там трымала руку жанчына і ў думках падтрымлівала пратэст. У нас ёсць афіцыйна нават зафіксавана такі. В апошнім суде пра Пальчыца там ёсць такое, што все уже в сетках, ну, высмеялі гэта, што ён сваімі дзеяннямі неяк настройваў народ, там вот какая-то формулёўка, знайсці бы вельмі забавна, што ён, то бок не могуць там канкрэтную знайсці формулёўку, што ён гаварыў, а вот агулам ён настройваў народ супраць улады, і гэта ачушчэнне, што он і гэта гучала нават проста не в нейкім там ну, выказванні псіхічна нездаровага прапагандыста вось з СТВ, а гэта гучала в канкрэтных дакументах суда. Так, і яшчэ адзін момант, каб можа закрыць гэтую тэму на сёння ў нашым выпуску. Яшчэ адзін момант я хацеў бы нагадаць, што практычна ўсе вось гэтай кампаніі выбарчыя прэзідэнцкія, усе, хто выходзіў скласці альтэрнатыву Лукашэнку, ну, кандыдаты, іншыя кандыдаты на прэзідэнта, это па сутнасці людзі, якія ішлі па сутнасці на расстрэл, тому што ты альбо перамагаеш, альбо тебе абавязкова ці у турму пасадзяць, ці ты... Чэрычын і Дзмітрыяў, кандыдаты на апошніх выбарах, вельмі сёння кепска адчуваюць. Я падкрэслю, калі ты ідзеш, каб змяніць Лукашэнку на пасадзе сапраўды, а не там дзеля, ну, папросту, каб статычна пасядзець, як балванчык у фатэлі, то тады рыхтуйся, што альбо ты пераможаш, альбо табе максімальна хутка ці з'язджаць трэба, ці цябе могуць знайсці дзесьці ў лесе, альбо ў турме. Ну, вось так атрымліваецца. Так, вось тут і гэтая расправа, тая ж самая расправа над Статкевічам. Мы ведаем, што Мікола Статкевіч, ён адсядзеў, бадай, найбольш з беларускіх палітыкаў, ён неаднойчы выказваў свае, у тым ліку, прэзідэнцкія амбіцыі, і ўсе людзі, хто хоча забраць у Лукашэнкі вось гэта вот маю прелесть, это, канешне... Это як бы такая... Это вот такая аксиома. Такая банальная думка, аксиома, якую нават каментаваць не хочу, наколькі она відавочная. Добра. Давайте перайдзем тады да іншага. Мне уже так трошки неёмка з нашым небанальным мэтрам сядзець, але ўсё-таки я прапановую яшчэ адну тэму. Это вось літаральна такое свежае напярэдадні вся лукашыцкая прапаганда расквіла папросту каментарамі, вось гэтай язваю жоўцю наконт вось таго, што польскі жаўнер, як яго там Эміль Чэчка, ён вось уцёк, і ён такія сенсацыйныя сведчанні дае, вось это будзе очень интересно. Вось про то, што там і польскія жаўнеры, там зондеркаманды находзяць, расстрэльваюць валанцёраў, там мігрантаў цэлымі грузавікамі, там вот як да этого ўвогуле ставіцца? Таму што мы учора сидзелі, напрыклад, на працы, вось, і
И балдели. Ну, мы, я можа скажу акуратна, што не ўвесь час, але дастаткова часта мы смяяліся. Мы смеялись, потому что одразу россыпь мемов, россыпь жартов про это, потому что ситуация, ну, достаткова такая, можна сказаць, мені здається, змінилося трошки ставлення, бо перші, у журналіста перші секунди було, перші хвилини по його заявах було враження, що там його не так розуміють, там не так перекладчик, а потім, коли він там говорив про там стрелили в лоб, что по-польску это не так учить, как по-руску-белоруску, ну, что это просто ударили, загинул. Але потом, мне здається, оказалось, что все это не выпадково, что он просто, когда он уже почал нести, что там, значит, забивали поляки иммигрантов, и они там закапывали, то это не оговорка, то есть это его, уже план. В даденому випадку, чисто не ведаючи нічого, конечно, про этого человека, но чисто з логіки могу тільки дві версії. Або такий чоловік, скажем, специфічного психологічного стану, що вже становиться зрозуміло з того, що він там наробив в Польщі, там і аварія, там і кримінальні роді, проблеми, і, конечно, це на самой справе проблема для поляков в том сенсе, чему такой человек опынулся в армии, по межной службе. Это как бы некие там, психологичные тесты и назирания, но не повинны были допустить такого. Вось. А другая версия больше, может быть, нават, мне сдается, не знаю, сколько я дал процентов, что это сапраўды, некая спецоперация белорусской спецслужбы, некая они его подчепили, с уликом его ранейших выказываний, там оказывается, что он такой праворадикал, он аматор. И зараз нават версия, что он нібыта и шпион. И он там переписывался с некой девушкой. Мне здаецца, это цалком допущальная версия, что его, так сказать, вели и организовали ему, сказали, что все, мы тебе райские кущи, так сказать, забеспечим, утекая в Беларусь, и покольки, еще не разобрались, это что за человек, а уже про нескольких один уже были готовы пропагандисты, брали его интервью, и то, что он зараз говорит, частково, так сказать, может быть, его особливости, так сказать, психологічного стану, особливости это того, что текст, який он, скажем так, повинен говорить, что поляки там. Але, про то вы сказали, что вы смеялись, и мы все. Я про это разважаю в тем сенсе, что накольки, розное есть сприймання, умовно, скажем, разумных, адекватных людей, и, умовно, скажем, неких представников, то, что называется ябатек, которые накольки они могут это воспринимать. И тут думки, конечно, неоднозначные в тем сенсе, что с одного боку, нават сярод самых затятых, скажем, прихильников теперешней нелегитимной влады, как мы называем, есть люди адекватные, які за все это посмеются. Але есть люди, которые, абсолютно будут воспринимать это за чистую монету. И тут есть так само несколько пластов. Первое, что еще никому не приходило в голову, мне здаецца, на сёння я яшчэ не бачыў такога аналізу каментару, што вось гэтыя все ягоныя казкі пра тое, што там палякі расстрэльвалі мігрантаў і недзе там закапывалі, яны ж сярод іншага мы ведаем, што в 99-м нулевым годзе Беларусі зніклі палітычныя апаненты Лукашэнкі. Ганчар, Захаренко, Красоўскі, журналіст Завадскі. І яны былі, як можа фактычна, абсолютно, так сказать, доказаны, былі забіты і сапраўды недзе закапаны, але ў гэтым сэнсе много ўзнікала розных там версій, контраверсій, то в тыя нулевыя гады, калі все это было галоўнай тэмай в Беларусі, то там былі злівы, што яны там закапаны, прыязджалі журналісты, нічога не раскопалі, то бок такім гэтым анекдотычным, скажем, польским жаўнерам, польским солдатам улада хоча, скажем, обесценить то, что такое модное слово. З іншого боку, сапраўды неяк, может быть, зрабіць таким несур'ёзным пытанне закапаных трупаў. То бок, каб людзі, калі еще раз буду вспоминать про тых Гончара, Завадского, Захаренко. Да, тут поляки так само там неких мигрантов закапывают. То бок менавіта неяк поставить на шалі, дэвальваваць, абясцэніць сапраўды. Про гэты матыў, мне здаецца, пакуль ніхто яшчэ не сказаў.
Вось мы в нашай перадачы першыя і просто што нікому это не выходзіла ў галаву, але мне здаецца это таксама дастаткова відавочна, паколькі неважна ўжо ці сам ён збег, ці ён был агентам, важна як гэта зараз выкарыстоўвае прапаганда. То, што яна хапаецца за гэта і гэта для працэнтаў 70-80 беларусаў, ну абсалютна відавочна, што туфта і смех і проста героі мемаў, гэта з аднаго боку. Ну, можа быць, я перавышаю гэтай працэнты, можа для 50-60. Але сэнс таксама, другі мой, так сказаць, нейкі, ну, ацэнка, аналітычны погляд, што цяпер прапаганда ўжо апошні, ну, скажем, як мінімум год, яна ўжо не рэагуюць на нейкую логіку і яна, самае галоўнае, не спрабуе павялічыць нейкае кола сваё. Вот кола, умоўна скажем, людзей, якія будуць верыць у іхнія, так сказаць, прапагандысцкія нейкія заскокі, ім важна працаваць на гэты свой электарат, на гэтыя свае 20%. Да нават яшчэ нават важней, ім важна працаваць на аднаго спажыўца. Вось. І ён, як это ацэніць, то яны ўжо, ну, не так важно, якія там нейкія там рэйтынгі там у тэлебачанні, якія весь час зніжаюцца, то, што дзяржаўнай прэсе давяряе там 15, максимум 18% насельніцтва, пры тым, што незалежнай прэсе пад 40-50, гэта не было раней. Яшчэ 3-4 гады былі прыблізна роўныя суадносіны. Это пачалося з 20-го году, там, з 19-го, калі, па-першае, некалькі рэчаў, якія адзначалі сацыолагі, што інтэрнэт выйшаў на першае месца не проста для маладых і сярэдняга ўзроста, а для ўсяго насельніцтва Беларусі інтэрнэт занял першае месца параўнанні з тэлебачаннем. Тэлебачанне сышло на другое, любое тэлебачанне. Вось. І назіралася падзенне рэйтынгу, падзенне праглядальнасці ўсіх гэтых дзяржаўных каналаў в любой форме. А якіх дзяржаўных каналаў? Только тэлебачанне. В, скажем, в ютубах там, ці в тэлеграмах яны не прадстаўлены там. Яны маюцца на ўвазе самы там популярны, этот жоўтыя злівы, ну там 70 тысяч подписчиков, а у нехта там было 2 мільёна, там умоўна скажем, мільён зараз, ну, карацей, прапорцыі непараўнальныя. Вось. І яны, відаць, в нейкі момант, ну, плюс, калі, як бы, для Лукашэнкі галоўны электарат, там, памятаеце, в ліпені-жніўні хто был? ОМОН. Ён ездзіў не на прадпрыемствы, а ён ездзіў да ОМОНа, там, да всяких іншых военных и милицейских формований. Вот это был его электорат, что ему было важно. Так и для этих. Их вот важно для силовиков, там, для, не веду, номенклатуры. Ну, а самое главное, для самых главных их не выборщик, это один человек. Для его и працуюць. Ну и калі дазволіш, я таксама хацеў бы свае 5 талераў ставіць у гэтую тэму. Першае, што кідаецца, канешне, у вочы, гэта такі польскі Роман Пратасевич. То бок кейс Романа Пратасевича максимально, што маглі, выкарысталі, яны спрабавалі запусціць там альбо аналях Тутбаю, каб ім кіраваў Роман пад кіраўніцтвам там спецслужбаў, там Твиттер і так далей. Не пайшло, не пакаціла. Ну давайте зараз вось новага і яго выціскаем максімальна, разбіраем вось як чорныя трансплантологи абсолютно на все органы разбираются. Вот мы тут выкарыстаем, и тут еще и выкарыстаем польскую внутреннюю политичную ситуацию, когда там политичные соперники один на одного начинают там писать не самые приемные речи, давайте их выкарыстаем вот такое. И улады максимально намагаются выкарыстать вот кейс Эмиля Чечки, як спрабавалі выкарыстаць Романа Пратасевича. Я с тобой абсолютно згодны наконт гэта назірання, што ўжо не збіраюцца нават пераконваць большасць беларусаў, каб яны зноўку паверылі лукашыстам. Все у Беларусі цудоўна разумеюць, Лукашэнку веры і няма. І нават можна паглядзець па дзеяннях, няма ніякіх сацыяльных нейкіх прапановаў, нейкіх новых абяцанак. Ёсць у нас толькі там новыя падаткі, ёсць у нас працяг рэпрэсіяў. І таму, мне здаецца все-таки, што вось гэтая прапаганда, которая зараз перажоўвае Чечку,
якраз не дзеля таго, каб паказаць беларусам. Перажовваюць для того, каб выплюнуць, это само собой. Конечно, Але я конечно. вот цікава, да, як ты выражаешься, калі дазволіш, ставлюся, да, так сказать, цікава. Я Свае хотел сказать, что не 20, дозволю. 20 далі, Центов, да, не дозволю, але ну, я дозволил, да. И ты мне дозволяешь, отповедно. Вось. Ну просто, что вот наконт пропаганды, то есть такая стратегічная думка, вось, важно мне, здаецца, яе нагадать, что, ну, что российская, в свой час я про это писал на сайте, блоге на сайте «Российская свобода», бо это было про российскую пропаганду, сэнс такі, что яна давно уже, ну, там, колькі гадоў не спрабуе доказать, что Россия великая и могучая и самая привабная для жыцця, паколькі это тяжко доказать. Тому весь сенс, что повсюль все говно. То есть все говно, кроме пчел, але и пчелы говно. И самое это главное, знаете, как в этом ну, фильме, там, где Миронов, «Обыкновенное чудо», лошади там гады, бабочка там крылышками пришедших, все там, ну, короче, дерево идиотка там, вот это такое. Сенс, и зараз сенс той же самой белорусской пропаганды, это як жахліва в Польше, як жахліва на Захаде, и асабліва смешна, як это гучыць в мигрантском кризисе. Калі гэтыя мигранты, которые рвутся на Захад, не застаются в процветающем рае белорусским, да. И нават, так сказать, на фоне того, ну вот мэта якая, ну хочется доказать, что поляки такие злобные расстреливали. Ну, по-перше, ну, любой человек, ну, не ведаю, ну, скажем, кто может трошки больше, так сказать, разумеет, но не поверит, что там поляки расстреливали там своих же громадян, волонтеров, которые там сотнями, десятками приезжают, и некий помежник их расстрелял. Ну вот коли человек здольный задуматься... На постоянной основе. Да, здольный задуматься больше, чем вот далее к этой фразе. А далее что? У них же были сябры, которые это могли бачить, которые... Ну нават не треба неким великим аналитикам, ведь просто подумать, а як же так, и что никто это не убачил, никто это в польской державе не зауважил? Улічваючи, что Польша нашмат больш открытая, нашмат больш дэмакратычная за Беларусь, і сапраўды такую інфармацыю схаваць было б немагчыма. А яшчэ ўлічыць, што там ёсць палітычнае змаганне ўнутры Польшы, то і палітычныя праціўнікі, яны б не промінули бы... Значной ступени супраць цяперашніх улады, либеральная демократичная пресса. Куснуть, не промінули бы. Эта информация, конечно, разошлась. Ну, вот не та речь, якую треба доказывать. Это просто, я кажу, вот мы разважаем на то, ну, наколькі может быть примитивный человек, потенційный, той, які може в гэта поверить. Гэта, як бы, ну, нам сапраўды цяжка. Я весь час спрабую, вот менавіта мы сваім коле, мы спрабуем выйсці, але, ну, мы контактовали там, калі не так давно, не в Менску, всего только 3 месяца, весь час контактовал с разными социальными группами. От, скажем, рабочих до генералов, також трымалася 6 мне знакомые генералы, до, так сказать, прытрымальников на баскетболе, до неких, скажем, чиновников, прытрымальников на футболе. И весь час пробовал з ними говорить про политику. И, сапраўды, тут цікаво, что вот, ну, не уявляю, что некий человек может вот в это поверить. Дык вось, я працягну свою думку. Калі увесь гэты сюр лукашысцкай прапаганды, ну, рацыянальна не можа быць скіраваны на большасць беларусаў, якія не вераць і няма аніводнай прычыны, каб паверыць рэжыму Лукашэнкі, то куды накіравана гэта прапаганда? Безумоўна, у Беларусі ёсць вось адзін вось гэты пляшывы глядач, слухач, на якого накіравана, менавіта таму выходзяць гэтыя прапагандысцкія сюжэты пад загалоўкамі, я ўчора смяяўся, з дыктатуры ў дэмакратыю. Вось так вось назвалі, пра гэтыя уцёкі на НТ сказалі. Але ты згадаў вельмі важны кейс, і сапраўды пра такое не чуў, каб дзесьці казалі вось наконт палітычных знікненняў у Беларусі, ты казаў пра дэвальвацыю, а я б хацеў крыху развіць, як я яшчэ гэта бачу. Былі неаднойчы за час... Паўсюль забіваюць. Вот так, я не буду вспоминать про Гончара, але думка павінна быць, что там... Але я хотел бы еще... А вот поляки забивают десятками мигрантов. И все это робится во всем свете. В Америке забивают, Капитолий брали, а теперь их там Лукашенко позабивали. Сказал, так у вас же самих там. Что вы на нас весь это... принцип, да, что а там... у вас негров линчуют. Там еще горш. Да. Але мне еще думка трошки іншая. Неаднойчы за час трывання гэтага мігрантскага крызісу
былі сведчанні, з'яўлялася інфармацыя пра смерць мігрантаў менавіта праз дзеянні сілавікоў Лукашэнкі, што іх тартуравалі, іх білі вельмі моцна і у тым ліку забівалі. І калі з'яўляюцца вось такія вось сведчанні, то чаму гэта не можа быць такі задзел на недалёкую будучыню, калі раптам дзесьці ўскрыюцца дадатковыя мігранты забітыя, і там будзе бачна, што яны там не папросту там балоце патанулі, а вось менавіта там расстраляныя і так далей. Альбо, магчыма, гэта рыхтуецца нейкая такая правакацыя, каб паперакідваць праз калючы дрот, і вось, калі ласка, і паказаць, і паздымаць гэта ўсё, вось, калі ласка, сапраўды там польскія зондеркаманды. Мне здаецца, не хацелася б, каб да гэта дайшло, але мне здаецца, што вось такая версія таксама... Магчыма, паколькі, бачыце, Лукашенко, скажем, сваімі словамі, не тому, что мы там на чьим-то боку, а объективно любой этот, сказать, политолог скажет, не добился того, не буду говорить проиграл, я бы сам себе лечу, что проиграл этот мигрантский кризис, не добился того, чего он хотел. Вось там был звонок Меркель Геру, это был однольковый звонок, в сенсе одинковый звонок, только на один момент, и только потом она одразу, спалохавшись, что нарабила, позвонила Тихановской, сенс тем, как вырашить конкретную тему, это может быть, видите, коли в Беларуси был бы землетрус, Меркель звонила бы Лукашенку, там, ці трэба нейкая гуманітарная дапамога. Это было ковиду колькі прапановвалі. Да. Это, так сказать, нічога не змяніло ў стаўленні. Потому что люди больш чалавечныя. Больш затое стал больш радыкальнае негатыўнае стаўленне Еўразвязу да пазіцыі афіцыйна Менска і да санкцый і все это такое. Так что ён добивался, каб з ім пачалі гаварыць, ён добивался, каб нашкодзіць неяк, в принципе, і ні то, ні другое не добился. І ён, конечно, думае, что нового предпринять на этом мигрантском накірунку. То он там сказал про афганцев. Я думаю, это будет один из накірунок, что ранее были иракцы, а теперь вот... Раньше была информация, что с Россией будут... там, что в той же день сказал представник там, Рады беспеки российской, что с Афганистана много. То есть ясно, что так не супало в один день, сказали. Да. Вот афганцы, а другое вот некие такие, провокации, как протягивать, покольки они будут бомбить на межи, то вот сварить такую, не для того, как бы это некто поверил, а чисто для себе. Мы ж вот, сапраўды, як вы сказали, и предухилить магчымыя, скажем, вінавачванні, паколькі кто-то там, у кого кто украл, осадочек остался. То есть вот запустить, это ж мне что вот уража, ведаеце, все жыццё, любые диктатуры, они же не могут, вот что сапраўды ураживая, они не могут так вот сказать, да, я там негодник, да, я диктатор, я роблю, что хочу, забиваю, кого хочу, роблю, что хочу. Нет, им весь час треба, вот зараз такая стагоддзя у нас, такая ситуация международная, им весь час треба нечто, выборы проводить хотя бы, конечно, чему бы вот, логика какая, возьми ты, перезначай себе, нет, треба ж выборы, стараться там малявать там проценты, стараться там неких кандидатов регистрировать там и так далее, вот как вот у нас так само, як у людей. И нават, ведаеце, другая сусветная пачалася с этого глеевецкого инциденту. Вось, не мог Гитлер просто взять и напасть на Польшу. Вот кто ему перешкажа? Нет, треба придумать некое перапранание, там, нібыта польские там частки напали на немецкую территорию, и из-за того мы почали войну на Польшу. Вот треба. И это заўсёды ураживает, что вот нельга, вот нема смелости сказать, да, я подонок, так сказать. Да, я хочу и роблю, что хочу. Нет, треба прикидываться демократичным, нет, треба прикидываться, что это не мы забивали, это вы забиваете мигрантов. Атрымліваецца, што яны, стоячы перад уласнымі безабароннымі грамадзянамі, паказваюць себе, вось мы такія крутыя, а насамрэч усе атрымліваюцца такія банальныя сцыкуны. Так атрымліваецца. Добра, калі вось мы ўжо і загаварылі пра стаўленне да грамадзянаў, суграмадзянаў, хацелася яшчэ адну тэму закрануць. Зноў сумная тэма. Да я не ведаю, а раптам у цябе рэакцыя на эту тэму такая вось, як у нас была рэакцыя учора на першае паведамленне пра польскага жаўнера. На пачатку снежня абяцалі лукашысты апублікаваць праект вось гэтай абноўленай канстытуцыі, а сёння
18 снежня мы размаўляем, то бок першая палова як бы ўжо мінула, а гэта праекту як бы і няма. Чаму? Таму што першы раз яны сказалі, што канчаткова ўсё гатова і праект гатовы яшчэ калі жніўні. І сказалі праз некалькі дзён всё. Потым сабраліся зноў і сказалі, што зноў всё гатова. Але Лукашенко сказал, што мне не падабаецца, давайте дарабляйце, хаця всё ўжо давно гатова. То бок, рэч тут такая, што, конечно, мы все ў жыцці адцягваем тое, што нам непрыемна і не хочацца. Вось, калі нейкую такую прыборку там рабіць. Хотя нет, я люблю, только что рабіў недавно, это не той прыклад, не ведаю які. Але сэнс тым, што, конечно, ему это максімальна пярэчыць, і з іншага боку ён уже, так сказать, паабяцаў, конечно, не беларускаму народу, а Пуціну перш за ўсё, і абставіны такія, што ён вымушаны гэтую, скажем, канстытуцыю выносіць на так званую конституцию, на так званый референдум. У нас все жыццё, знаешь, такое в двукосях. У нас все в двукосях, так сказать. Ни одного слова нема нормального. Президент в двукосях, там, улада в двукосях, там. Беларуская ўлада можна ўжываць ці не. Сціснеш гэта Лукашенко, ён паміж пальцаў. Так вот, двукосці референдум, двукосці конституция. И оказывается, что, все оттягиваем, может быть, там идут, не ведаю, консультации, что мы не ведаем сапраўды з Москвой, але сэнс тым, что як бы так зрабіць по-новому, каб все было по-старому. Гэта, я думаю, тое, што ў яго галоўнай галаве. І, в принципе, я трошки в гэтым сэнсе, у нас есть рэчы, которые мы тут говорим, абсолютно, скажем, такие, не то, что туризмы, но маецца на увазе такие абсолютно відавочныя, которые часам і трэба констатаваць. Ты называешь відавочныя, калі ў твоім выпадку, а калі ў маім, то абсолютная банальнасць. Да, вот так и так можно, да, констатаваць. Я же не могу сказать, что банальные. Але в чым сэнс аналітыкі? Аналітыка – это вот самый добрый аналітык, который… Один аналітык уже двойчы 2, 4. Это средний аналитик. А добрый аналитик скажет, 3 на 3 – 9, а 5 на 5 – 25. Он больше таких банальностей скажет, значит, он лепший аналитик. Я хотел протягнуть, что это, в принципе, есть речи, які, агульно прийняті, але вот есть речи, які, зараз я скажу, достатково дискусійною, яка може бути більшістю аналітиків. Вот у нас такая была линия довольно мощная, там, поважаний Арсеній Селіцький, ее довольно долго просовывая, что вот Москва хочет там сковернуть Лукашенко. Сковернуть это больше слово такое, там, балкунца, там, умовно скажем, еще некоторых политологов. Подскажи, пробач, бывает, выскочил прозвище, которое, было интерновано из Беларуси в Россию. Мы его добро ведаем. Суздальцев? Суздальцев, да. Вот Суздальцев. Сэнс тым, што кремлёўскіх палітолагаў. Сэнс тым, да, што рэчы гэтыя даволі папулярны былі, і яны добра ўпалі на настрой грамадства, которое уже не ведало, на што спадзявацца, і весь 20-й год, конец 20-го, гэта былі вельмі папулярныя думкі, што вось Москва, і была сочынская сустрэча Пуціна Лукашэнкі адразу пасля просто масавых вельмі падзеяў у жніўні і яшчэ ў верасні, где Лукашенко, памятаеце, стал мемом, калі он так сидел в позе, так сказать, прыніжэння і в позе прашэння. Вось. І пасля гэтага все решили, что да, выслі і сказали, что вось транзит улады, і все решили, что Москва запатрабавала ад Лукашенко сысці. И вот, что 21-м это уже отбудется. Так было объявлено. Прошел 21-й, сустракались они все частей и частей, и на кожной встрече Лукашенко и Путина эта тема транзиту все доходила, потом снова сошла в огуле. И теперь, мне так от початку, калі вот я кажу спрэчна, было відавочна, што нічога гэтага няма, што ніякая Москва, што Москва трымаецца за Лукашенко, што ён яго цалкам задавальняе і геапалітычна, і хоць там адносіны, можа быць, самыя, там, не самыя радасныя, але з пункту гледжання таго, што Москва разумее, што калі Лукашенко не будзе, то будзе альбо хаос, альбо любы іншы чалавек в любой іншай структуры больш дэмакратычнай не будзе таким прарасійскім. В любой, кажуць, вот Москве… Любое обновление, но систему вот ставіць под удар. Кажуць, трэба, да, там, хай будзе больш дэмакратычная структура, дзе якой будзе, так сказать, дэмакратычная прарасійская фракцыя в парламенце, і так яны замацуюць свае інтарэсы. Навошта, калі ёсць чалавек адзін, на якого можна уплываць, который цалкам залежны, прасцей, в любой структуры такой будзе іншая фракцыя
фракцыя праеўрапейская будзе, іншая фракцыя пранезалежніцкая, яны будуць змагацца, не змогуць прымаць рашэнні. Это парламент, это может повернуть в любой момент. Могут выйти народ, и парламент будет реагировать и повернет так. А тут есть один диктаторский человек, который, не глядячи на то, что большасць народу зараз абсолютно уже скептично ставится до России, особливо после 2020-2021 года, до теперешнего кіраўніцтва России. Вось. Есть народ, который будет замацоўваць все гэтыя геапалітычныя інтарэсы России. Так что закончу то, что, я кажу, думка спрэчная, але мне здаецца, в маю пункту гледжання, она дастаткова доказная, что ніякого транзиту улады Москва на самой справе ад Лукашэнкі не патрабавала, и то, что зараз так званы рэферэндум, ён толькі каб пакінуць тое, што ёсць. Адзінае, што ёсць нейкія асабістыя сапраўды папярэчанні, там, что, может быть, Путин не хочет, каб Лукашенко сидел больше за его. Может быть, конечно, Путин хотел бы, каб Лукашенко был ослабленный. Конечно, магчыма, Россия не хочет, каб Лукашенко вылучался на нейкія наступныя выборы, бо это зноў пратэст і хаос. Яна хоча, каб ён неяк сышоў больш ціха, і хай бы все гэтыя расійскія інтарэсы заставаліся, але без гэтага, як яны там, не ведаю, его называюць, малапрадказальнага і капрызнага вассала. Бульбянова лася. Вассала. Так я кажу, в называецца. паліталагічным сэнсе гэта адносіны не то, што там, а адносіны самыя лепшыя, як я бы іх апісвал, гэта вассал і сюзерен. Пры тым, што это неадназначнае там рабства і падначаленасць. Мы ведаем, калі зараз людзі зноў-такі полезуць в Google і будуць згартаць вассала сюзерен, то можна паглядзець, што ў гісторыі там той жа Францыі далей сярэдніх векоў это былі вельмі неадназначныя адносіны. Часам вассалы патрабаваліся больш взаемазалежныя, хацелі больш, яны больш адстойвалі сваю незалежнасць, паколькі давалі, там сказаць, сюзерэны пэўныя выгоды і пэўныя там падаткі, і ад гэтага сюзерен ім таксама нешта даваў больш свабоды. Да вот это самае, мне падаецца, яркае апісанне сённяшніх беларуска-расійскіх адносінаў, вассал і сюзерен. Я паспрабую, ну, можа, не больш дыскусійную, а не менш дыскусійную таксама тэзу высунуць вось адносна таго, чаму не апублікавалі гэты праект. А хто сказаў, што ўвогуле рэферэндум мае адбыцца? Можа, яго ўвогуле там не будзе? Я думаю, будзе. И референдум можно, ну, покольки столько уже призначено, столько было нарадов, но это просто не то, что... Ну, я кажу заяву, столько сказано, что он будет, а это... Референдум можно отменить в неком выпадку, в нескольких. Военное становище, что-нибудь близко до этого, надзвычайное становище. На межи, коли ласка. Да, на межи что-то с Польшей здарилось, Россия с Украиной что-то здарилось там. Вось, это то, что Лукашенко хотел бы. И я думаю, что он, чему я оттягиваю, бы он шукае магчымасць это адмяніць. Гэта версія... Зараз 3,5 мільярда, которые он там зноў попросіў. І іх таксама трэба неяк перад рэферэндумам атрымаць. Ну так, але вось пакуль не будзе такога казус белли, на іхняй мове кажучы, то бок падставы для вайны, то цяжка гэты рэферэндум адмяніць. Вось. В прынцыпе-то весь дзяржаўны апарат настроен на то, і все гэтыя зараз там рэпрэсіі супраць тых людзей, якія былі назіральнікамі на мінулых выбарах, паказваюць, што все-таки яны рэферэндум збіраюцца праводзіць. Але его адмяніць ці перанесці, гэта з парадку дня не здымаецца. Гэта ёсць версія. Наконт вот таго, што пераносіць, і вось столькі заяваў было, я сабе адмыслова выпісаў, што зараз вось эта казка пра белага бычка, пра рэферэндум, пра змены ў Канстытуцыі, гэта як такая традыцыйная казка ў сучаснай Беларусі пра жыць па 500, вось заробкі па 500. Это ж таксама як бы вось шмат заяваў было, але гэта ж пераносіцца пастаянна. 500 ёсць, 550 ёсць. У каго? Сярэднестатыстычна. Так, адны ядуць капусту, другія мяса, а пасярэдзіне голубцы атрымліваюцца. Вот, это першая была моя тэза. Таксама яшчэ адзін момант, мы ўжо закраналі вось гэта стаўленне лукашыстаў да беларусаў. Вось тое, што не публікуюць зараз, а пры гэтым Лукашенко пастаянна паўсюль кажа, змены ў Канстытуцыю хоча беларускі народ. Хаця я нідзе не бачыў. Так, он пастаянна паўсюль гэта выказвае ва ўсіх інтэрв'ю, на ўсіх сустрэчах, дзе закранае гэтую тэму, ён кажа, наспелі, бо народ хоча, і ён падштурховае. Может быть, вы не заважалі. Ёсць такія вот цытаты, калі ён казаў, да, вы мне многие кажаце, што навошта нам гэтыя змены ў Канстытуцыю, хай все застаецца, і хай я застаюся на тым, што был, але нет, трэба все-таки змены. То бок ён
ён таксама малюе, што ён праз сілу ідзе, што народ его просіць заставацца, а ён і праз сілу ідзе на этой змены. Ну, там, разумееш, там, калі скласці гэтыя два супрацьлеглыя выказванні ў адного чалавека, а мы ведаем псіхалагічныя яго асаблівасці, што ў яго можа і некалькі асобаў жыць у галаве, як бы, там жа, да, давайце якія-небудзь змены, толькі такія, якія выгадныя вам, бо нам галоўнае, каб вас не змяняць. Гэта вось все-таки можна неяк так скласці. Дык вось, пры тым, што яго народ нібыта просіць пра гэтыя змены ў Канстытуцыі, ён не лічыць патрэбным гэтаму народу як бы і паказаць, прапанаваць нейкія змены загадзя паказаць, таму што народ, Лукашенко чарговы раз, вось, гэта не публікацыі праекту, ён чарговы раз паказвае, што грамадзяне беларусы, яны не вартыя таго, каб ну, з імі неяк лічыцца. Гэта не ты. Ваша задача прыйсці, прагаласаваць і ўсё. Вы папросту кармавая база. Вы павінны карміць мяне і маіх амонаўцаў. Як бы і ўсё. А там разважаць пра змены ёсць разумныя пастухі, яны паразважаюць, а ваша задача прыйсці зацвердзіць. Ну, гэта да, але парадокс тым, што сапраўды зараз та Канстытуцыя, ну, вот падзеліць, калі грамадства на нейкія групы, то вот лукашыстам яна як бы не патрэбная, паколькі, ну, скажем, мякка, шчыра, большасць з іх не вчитываецца в такія рэчы, як Канстытуцыя. Па-другое, ну, сапраўды, навошта што-то мяняць, калі ў іх і так ёсць іх любімы лідар, а тут паводле этой Канстытуцыі ён можа кудысьці там сысці в нейкі бок і кіраваць всебеларускім сходам. На голубом верталёце, а мы? Да, всебеларускім сходам кіраваць тым, а как бы у іх будзе разгубленіца, навошта это, ну... Всё ж нормально. Да. Што ж мы без яго будзем рабіць, да. А людзі, скажем, настроеныя да яго явна пратэсна, яны таксама пэўнай, ну не то што разгубленасці, а пэўнае пытанне, што рабіць, так сказаць, як рэагаваць. І в дадзеным выпадку можна сказаць, што, ну, няма такога, ну, скажем, яркага адназначнага стаўлення да таго, бо, ну, варыянт, які прапанавала команда Тихановской, а все штабы оппозиционные, ну, як бы прынятыя, што ён самы лепшы, ну, просто ад таго, што няма лепшага. Ну, прыйти все павыкрэсліваць, паколькі зараз, ну, сапраўды, пад такім ціскам і пад такімі рэпрэсіямі грамадства не гатова публічна неяк. І ясна, што калі там публічна будзеш нешта рабіць на ўчастку, ці могуць літаральна схапіць і там, як мінімум, на суткі, але мы бачым, як зараз крымінальная справа за то, што людзі крычалі ганьба у зале суда, калі прысуд выносілі. Вось, так што ясна, што вот гэта можа быць адзіны варыянт як бы мажлівы. З іншага боку, ну і праціўнікі Лукашэнкі не разумеюць, што навошта прыходзіць, калі, па-першае, гэтая Канстытуцыя ніколі не выконвалі, такая рэч, Канстытуцыя пры цяперашнім рэжыме, яна пустая паперка. Гэта всем відавочна. Прымаць нешта іншае, ці прагаласуем за ці супраць. Карацей, гэта то, што, ну, сапраўды рэдкі выпадак, калі не патрэбна нікому. Парадаксальна і самому Лукашэнку. Не стаіць на павестцы дня. Атрымліваецца, што толькі Крэмлю патрэбна? Ну, атрымліваецца, што ў дадзеным выпадку так. В той версіі, якую мы на сёння маем, што гэта Кремль хоча, ну, па-першае, вось, як я сказал, чтобы Лукашенко не сидел далей Путина, по-другое, каб ён не вылучался наступны раз на выборах, хай бы в Беларусі все было... Ну, ведаеце, это ж таксама тады верасні было, на той же сустрэчы сочинской Путина и Лукашенко, это было сказано як вариант выходу з кризису. То бок в Беларусі такие протесты, и трэба аб'явіць пра транзіт улады, народ супакоіцца. Ну, згуляла на свою ролю ці не, але па іншых прычынах протесты скончыліся, прычынах магутных рэпрэсій, і тады ўжо Лукашенко думал, ну вы тады это мне прапаноўвалі, каб я выжыл, а цяпер я і без вас выжыл. Я ж выжыл, нормально да, все. І навошта мне цяпер гэта, да. Это, як ведаеце, чалавек там пад, ну, нейкая бойка бывае там в дзяцінстве. И там это самое, один хлопец другого там положил, там все, ну той кажа все. Ну все, разышлись, то стало, пачынае зноў біцца. Я бы іншы прыклад прывёў, калі у кагосьці нейкі рэцыдыў хваробы, лекар кажа, кінь піць. Той два дні не попил, отпустил, он кажет, о, так нормально, все, давай далее будем. Больше близкий, вам может быть про алкоголь больше близкий, но мне про бойку. Вот ты все, нібито тебя побили, ты встал, ты снова его кидаешь. А что ж такое, ты ж только что сдался? Нифига я не сдался, я прикидывался, что сдался, я встаю и снова начинаю биться. Так и вот тут Лукашенко, он думает, что народ сдался, а Олеже он боится, что народ снова почне биться. Это ж все, это сапраўды страхи ёсць, это парадокс всего 21 года, когда объявили год народного единства, вот можно подвести вынікі, мы подводим фактично.
народное единство в турме, да. Ну, народ, ён адзіны, і антынародныя сілы, яны таксама ў іх сваё Ну да, адзінства. сэнс тым, што калі вы аб'яўляеце там, ну, афіцыйна, і кажаце, што вы перамаглі народнае адзінства, ну так давайте мірыцца, давайте там нейкія там, не знаю, вы прапануеце плюшкі тут там. крок нейкі А тут наперад наадварот зрабіць. пачынаецца ўзмацненне рэпрэсій, што даказвае, што лепш за ўсё даказвае, што, па-першае, няма ніякага адзінства, няма ніякай згоды, няма ніякага заканчэння пратэсту, бо яны разумеюць, што людзі абазлены, яны маюць рэальны, вот скажу яшчэ одну рэпліку, тут ты не спытаеш, і я не скажу эту разумную эту рэпліку про тое, што ну, кажуць некаторыя нават сур'ёзныя аналітыкі, што вось Лукашенко там нейкія інфармацыйныя бурбалцы. Да фігня все это, все ён ведае. Ведае ён рэальныя сацыялагічныя дадзеныя, якія кладуцца на стол Пуціну і кладуцца на стол яму. І ці Пуцін ему мог сам паказаць гэтыя ж дадзеныя і в ЦИОМа, і іншых там і заходніх структур, і расійскіх структур, калі ён беларускам не верыць. Конечно, яны адсочваюць. Ён ведае все это, ён ведае рэальны настрой. Ему там кожны дзень там КДБ дае там свае вынікі нейкіх там праслушак людзей в транспарце. Это было советские часов, это застаецца. Вынікі там рэплік розных там в інтэрнэце, все это ему кладуцца, і ён это ведае. І просто людзі не могуць паверыць, нават некаторыя сур'ёзныя аналітыкі, што ведаючы ўсё гэта, ён пачынае так хлусіць, што меня там большасць падтрымлівае, ён пачынае так. Я, як ведаю яго, на жаль, там не толькі 94-го, яшчэ будучы дэпутатам Верховного Совета, я быў парламенцкі корэспандэнт, ты ж не прадстаўляў мне, хто я такі. Вось, яшчэ ў 91-м бачыў, што чалавек можа хлусіць абсалютна, а як он 95-м казаў пра Гітлера, а потым праз пару дзён казаў, што я этого не гаварыў, хаця вот на відэо, там, на аўдыо, то ён так умее, як нам не можа прыйсці ў галаву. І все передач нам не хопіць, калі будзем вспоминать все, што калі ён хлусіл імгненна. Так што ён все ведае, просто і дзеянні паказваюць на самой справе, як ён ставіцца да таго, што нібыта за яго большасць. Не было б такіх арыштаў. Ён быў спакоен в 2015 годзе, калі на выбарах, калі людзі нават там некалькі тысяч людзей выйшлі ў 15 годзе пасля выбараў, ну, так, і хадзілі па вуліцы, нікого не краналі, паколькі ён разумеў, што большасць не выйдзе, такі настрой грамадстве. Калі Караткевич, быўшы кандыдаткай, казала: Александр Егорович, вы хочете еще 2 термина посидеть? Сидите. И это альтернатива идеальная для Лукашенко, которая в выборчий вечер поехала там на коўзанку кататься. Я згодны цалкам, я згодны цалкам, что ён усё ведае реальную ситуацию, что его не падтрымліваюць, інакш бы ён не закупляў тыя гранаты яшчэ загадзя, гадамі, на которые потым санкцыі наклалі, каб ему не прадавалі зброю з заходняй Европы. А он загадзя купляў, рыхтаваўся да гэтай вайны. Мне, ты ведаеш, як бы, і перайдзем далей, хоць у меня тут былі яшчэ пытанні. Вось... давай пытанні падрыхтаваны, или то пачнеш зараз нешта гаварыць? Ну, да, я говорю, ну, саб'юся. Ну, что это такое, Віталь? Вот легенда. І, карацей кажучы, улічваючы тое, што гэты рэферэндум абсалютна нікому не патрэбны, мне еще здзіўляе адсутнасць логікі ў такім выказванні Лукашэнкі, который кажа, і рэферэндум правядзем, і ён кажа, і яшчэ датэрміновыя выбары. Калі памятаеш, он некалькі разоў згадваў, што а мы яшчэ датэрміновыя выбары... Стоп, ён уже сказал пару дзён назад, што ніякіх выбараў ў 22 годзе не будзе. Ну, он праз год, праз два кажа. Он пасля 20-го года неаднойчы казаў пра тое, што мы правядзем яшчэ і датэрміновыя прэзідэнцкія выбары. Але ж ты ўсе гэтыя два... Але ты ўсе гэтыя 2 гады усіх пераконаў, што за тебе 80, там, 90% проголосовало. Якія перавыбары? Калі за тебе большасць, як ты кажаш. Такое абяцанне, безумоўна, в Москве. Это вось наконт таго, што як бы можна гаварыць адно, а яны цудоўна разумеюць, што сітуацыя абсалютна іншая. Дык вось, наконт, калі мы загаварылі пра гэтыя лічбы, нельга не згадаць на гэтым тыдні, вось табе, калі ласка, смешная тэма, лягчэйшая, гэта вось это псеўда-сацыялагічнае пытанне, дзе за Лукашенко там больш за 72% беларусаў ему давяраюць, 60% давяраюць праваахоўным органам, судам. Самы высокі ўзровень даверу у
усебеларускага народнага сходу. Тут обмеркуй. Коли передачи там вставлять такие, да, на кнопочку натискаешь, га-га-га, вот такие, знаешь, га-га-га, и все, га-га-га, вот все, что можно говорить про это. Добре, у нас якби нема такого гузика, тому все-таки, знойдете. тому, мені здається, все-таки варто якби проговорити. Ось знову ми бачимо абсолютно таку історію пацієнта, який, навіть не спробуючи переконати усіх інших, він спробує самозаспокоїтися, самопереконатися. Для чого? Ну, ось, я скажу деякі... зараз, для чого. Я тебе і покликав. Коли ласка. Бо, ну, есть... Недавно зовсім читал про эту выученную беспомощность, которая там уже стала притчей во языцах. И там, значит, про то, что... Як же этот эксперимент был? И он был, что людям давали некие задачи, ну, доволі там людям високоадукованим мається на увазі там фізикам, математикам, студентам там апошніх курсів, які не могли вирішити, і той психолог, який давав їм ці задачі, ще починав їх стібати, починав з їх здекуватися, що ви не можете вирішити. А на самой справе не было решения этой задачи, он давал такие специальные. И потом он надламывал их психологично, и он давал уже задачи простейшие, они в отчаянии уже не могли решить простейшие. Вот сенс этого слова. И там он уже далей зробил іншую, так само, ну, постановку психологичную, коли высветлил, что люди, которые ведали, что можно решить задачу, они уже не имели этой беспомощности, они уже ведали, что это есть. И вот это важно. И гэта важна, калі чалавек адзін там раз в жыцці нейкую такую вот задачу вырашаў, і ён уже можа не набыць гэтую вывучаную бездапаможнасць, таму што ён ведае, што ён здольны рашыць. І таксама ёсць іншыя вопыты, калі умоўна скажем, ну, нешта там на дошцы там две параллельные там малююць, і 10 чалавек кажа, што яны пересекаюцца, і 11 чалавек бачыць, ну, он ведае, что такое, что они параллельные, и он пачынае сомневаться, ну, что это такое со мной. Это 2 плюс 2 равно 5. Да, ну, это, да, тут все-таки некая такая больше складаная, и он пачынае, ну, да, ну, может быть, это то, что коли тиск, значит, вот некого авторитета, тиск большести, это вельми важно, это, ну, много можно казать про социологию, нават в Америце, где больше вольное громадство, где такие люди больше незалежные, они там, вся пресса будет за Байдена, они проголосуют за Трампа, умовно скажем, коли это бывает, то бок они умеют думать не телевизором, а своей головой, своими некими ставлениями, то вось в наших громадствах постсоветских, конечно, это больше складано, и вось на это они хотят играть. То бок люди зараз, ну, некоторые разгублены. Все ведали у жніўні, у верасні, что нас большасць на любой працоўным месцы, в любым транспорте. Лукашисты зніклі еще раней. Это то, что отбывалось в 19-20 году. Это то, что, чему я говорил и писал, что не будет там звычайных выборов, как заўсёды. Это будет нечто страшное. Коли идешь по вулице и «Эй, лукашисты, а вы где? Нема, нет не так, того, но где, это коли где?» в умовном транспорте починаюсь матюкать его а пенсионеры. А все вокруг твои однодумцы. И ранее некто было в дискуссиях, а зараз просто дискуссий нема. Ну, я кажу про 20-19 год. Коли просто прихильники Лукашенки боялись слова ставить уже. Это починалось весь 20-й. Это узмацнилось в жніўні. Это набыло свой пик, коли один вельми таленавіты молодой человек ходил по улицах Менска и шукал Лукашенко. И за его, и он ходил просто одним шотом, сдымал, и за Лукашенко нашел только там 12-10%, и он пошел на трактор, и он ходил не в центре. И он перестал пытаться молодых, покольки... Нават сустракаў я бацькі, яны боялись. Да, и он перестал пытаться молодых, покольки молодых не было, он стал пытаться только старейших, и все ровно за все там 150 человек он напытал, только там 10% было. Это была такая едность. Потом начались репрессии, потом спынились массовые протесты. Люди стали разгублены. Люди не ведают, что в громадстве отбывается, незалежной социологии нема. И тут Лукашенко хочет ставить вот это, а раптом кто-то засумнеется. А кто-то сапраўды, покольки люди молчать, покольки люди боятся выказать, и уже визуально не так бачить, ну, в своем осяроддзе, да, але на улице, в транспорте, визуально уже таких дискуссий нема. И люди могут думать, что нас уже не большесть, люди могут почать сомневаться. И тут они своей социологией, а наш этот... ну, як это социологичный центр, так званый, который весь час, ЭКОМ, который весь час вылазит, и он, звычайно, ж его... Который он, сайту своего нема. Нема 5 годов его ніколі. Яны традиционно вылазили в день выборов, за 2 дні до выборов, да. и говорили, что Лукашенко будет 79.
І дзіўным чынам Да, адсотка, гэта прям. супадала з тымі вынікамі афіцыйнымі, якія аб'яўляў цэнтр выбаркам. То бок гэта задача этого цэнтра выбаркама. І неважна, і вот тут две задачы. Першае, што яны рыхтуюцца да нейкага там рэферэндума, такіх будзе, не будзе, мы абмяркоўвалі, але нейкія лічбы, якія яны там дадуць, будуць традыцыйнымі, я ўпэўнены. Вось. Другое, вось пасеять сапраўды народу, который, все-таки не тому, что он стал верить лукашыстам, а тому, что он сапраўды разгублены. Ён бачыць вынікі незалежных социолагаў, паводле якіх нешта, ёсць такое, скажем, замерзание. Нема гэтыя лукашэнкаўскія там 15 трывалых і там 10-12 сітуацыйных, яны даюць 25, яны не павялічваюцца, не зменшаюцца, але з іншага боку, вот можна сказаць, ты это выражаш ці не, што актыўная, я жартую, актыўная пратэсная маса таксама трошки зменшылась, павялічылась балота. Людзі, якія актыўна, негатыўна спрымаюць улады, яны, або стаміліся, альбо вырашаюць, што зараз нема это. Частка заполоханая. Да, и павялічваецца балота, якія хочуць адказваць, што мы не туды. Частка, может быть, расчаравана нейкімі дзеяннямі галоўных дзеячоў апазіцыі. Это заўсёды бывае. Ты вот самы вялікі рэйтынг у Бабарыкі чаму? Бо ён сидзіць, нічого не робіць. А может быть, нават у Ціхановскай трошки зменшился, потому что она робіць, кагосьці это выклікае захапленне, кагосьці это выклікае крытыку, паколькі любыя дзеянні яны выклікаюць розны. Калі ты нічого не робіш, тебе может зафіксавацца рэйтынг на нейкім. Як все казалі, тоже ты вспомнил Статкевич, вот ён выйдзе, ён выходзіць у высокі рэйтынг, ён пачынае нешта, неважно что, и он падае. Вот это такі социологічны феномен постоянно назираецца. Хотя у Тихановской я хотел только один момент заўважыць, ён все равно феноменально для беларускай ситуации, он застаецца на дастаткова высокім узроўні, потому что, як ты згадываў Статкевича і іншых апозіцыйных дзеячаў, ён у іх заўсёды пасля ўзлёту, ён заўсёды вельмі моцна падаў. Вось. А тут ён не так і моцна ўпаў. Але я пра іншае хацеў яшчэ сказаць. Вось, гэта вельмі файная думка наконт таго, што там пасеяць можа там сумневы і так далей. Яшчэ адзін момант. Лукашысты, мне здаецца, яны зараз максімальна прыкладаюць высілкі, каб больш інфашуму стварыць, каб гэтым інфашумам солдатам польскім заглушыць альтэрнатыўную інфармацыю. Да, Таму што калі ёсць альтэрнатыўная павестка, дзе мы, напрыклад, абмяркоўваем там, як нам прыйсці да новай там дэмакратычнай Беларусі, што нам рабіць, там будзе люстрацыя, не будзе, там універсальная крымінальная юрысдыкцыя, там дапамога пацярпелым і так далей. Все тэмы сваіх размоваў на Белсаце, да? Не, абсалютна не. І я для прыкладу, гэта вельмі можна доўга, таму што альтэрнатыўная павестка насамрэч вельмі вялікая. Я рекламую нашу программу. Ты же не сказал, что я ведущий размовы на Белсате в початку? Я ведал, что ты сам это скажешь. Нет, я боюсь, уже година заканчивается, мы все еще не сказали. Мы можем еще... Ты запросил своего коллегу в эфир и... Дык вось. Я хочу завершыць. І мне здаецца, што лукашысты, яны якраз інфашума накідваюць, каб перакрыць тое. Давайте вось лепей гэта абмяркоўваць. Хай гэта будзе самае дурацкае, хай будзе штосьці, але каб мы яшчэ і прыглушылі альтэрнатыўную вось гэтую інфармацыйную павестку. І ў сувязі з гэтым у мяне одно пытанне. Можна сказаць, што оно банальнае, хаця я не лічу яго банальным. Я лічу, што оно вельмі важнае, незалежна ад таго, што яго мільён разоў паўтаралі, яго яшчэ мільён разоў трэба паўтараць і спрабаваць на яго адказаць. Што рабіць, як гэтаму супрацьстаяць? Офигеть. Вось. Что рабіць, да? Так, што, вось калі мы говорим пра вот это 72%, вось пра пасеяць сумневы, як рэагаваць на гэта все? Вот есть такая, скажем, я думка, просто... она жыве, колькі жыве Лукашенко, что трэба его не заважаць. Ёсць такая, што на смех падымаецца. Ты мне задаешь пытанне? Мне заўсёды эта думка была, скажем так, падавалася, скажем, мякка, нереалістычнай. Каб гэты чалавек был пенсіянерам, я б з задавальненнем не звяртал на ўвагу, а яшчэ лепш бы, каб ён в сваіх адпаведных месцах сидзел бы. Адзінае, што я бы, как мне кажуць, вот неяк у нас была такая дыскусія, калі там пра некое ставленне до жыцця, вот там, типа, такі пазітыўны, там, всім жадаеш добра, ты Лукашенко жадаеш добра? Я кажу, конечно, я жадаю, каб его в турме
былі абсалютна все правы зняволенага, якія ёсць, каб его была магчымасць пісаць мемуары там для гісторыі, каб его в турме былі гарантаваныя правы чалавека. Так што я яму жадаю добра абсалютна. Так само, як і всім людзям. Нема усмешки у тебя, да? Отрознимся, ты не ожидаешь. Я лечу, что лукашисты, и их треба судить по их же. Это иногда не до закона. Это я так само. И вот для их вот коли ласка. И мы перегортываем сторонку разом с ними. Да, вот. судить по их, а потом уже там ён хай мае свои правы человека. Коли ласка. Вось, да. Так бок не заўважаць его, гэта, ну, гэта нереалістычна. Гэта, ну, скажем, заўсёды было там вот такое, не тому, что іншыя паведамяць, тому, что, ну, давайте будем шчырымі. Вот мы працуем в солидных СМИ, Белсат, Радио Свобода, и мы ведаем, як заголовок с прозвищем, вот этим якое вот матное слово, что ён, так сказать, нецензурное слово, ён праглядальнасць выцягвае. И гэта не то, что мы на патрэбу публіцы, ну, але то, что, ну, объективно люди разумеюць, ад чаго залежыць іхняе жыццё, і вымушаны рэагаваць на інфармацыю, звязаную з гэтым прозвішчам. Іншая справа, як да гэтага ставіцца, як рэагаваць. Ну, тут, в принципе, любые способы, и, как ты кажешь, там, высмеивать, все это трэба и серьезный анализ, покольки трэба и стёп, и, так сказать, ну, у кожного своя ниша, для этого есть абсолютно разные у нас и СМИ, и журналисты. Вось. Адзінае, што сапраўды трэба, ну, уметь неяк аддзяляць зерны. Я не люблю, я помню, яшчэ на мяне, калі я ну, то, что называется в мирные часы, в одном из своих текстов писал, вот, как я не люблю это, типа, раздевайтесь и работайте, там, все начинали стебаться, а я, ну, довольно серьезно выказывался про то, что треба по-іншаму неяк ставить, треба не забывать, кто это человек и что это за ўлада, а не робить его. Я нават калісьці, вот, признаюсь, есть такой популярный жанр, нават книжкой вышел «Давай пока» Олеся Пелецкого, нашего поважанного коллеги. Вот. И в свой час, когда он это робил, я так само, ну, не то, что я, а мне писали: «Ой, ты что, супраць гумора?» Я кажу: да, кому говорить. Что я писал, что, ну, веселый жанр, ну, просто он показывал Лукашенко как такого доброго дядечку, такого доброго дедушку, там, вот. Зараз, гуманизует. Да, зараз же он спынил это, Олесь, после 20-го нема, «Давай пока», бы он разумеет, это не в струю. Але тады это было, коли вот, ну, были у нас веселые часы, либерализация, все жили, хотели, дозволялось многое, а я просил все-таки не забывать, где мы живем, и до чего этот режим все равно 20-м привел, то, кем он был. И 20-м было логичное, скажем, ну не то, что завершение, але логичный этап того, кем он был все жыццё. И я писал в разгар, так атрымалася, в разгар 25 жніўня 18 года, калі было ўрачыстае святкаванне, а майго сына схапілі, там невядомыя павезлі на машыне, так, адзін з тых некалькі дзесяткаў людзей, которых тады схапілі. Я тады напісаў такі блог «Мордай об асфальт», таксама мне крытыкавалі, як ты пра сваю жонку можаш так пісаць, бо яна кинулась, ее штурханули, она моцна ударилась, это было в разгар либерализации. Я писал такие радкі, что ну, в белорусских силовых структурах есть два типа людей. Есть такие, их меньшесть, свядомые садисты, которые просто любят робить болюче людям. И есть остатние, переважная большесть, это тупые выконавцы, яким все равно, что писать. Ті писать протоколы на затрыманне и на сутки, альбо просто без суток. Ті писать, отправлять людей в газовые печи, они однолького будут это писать. И 20-й год показал, что это абсолютно все было имело рацию, просто что их больше потребовалось менавіта вот того. Першого типу, вот, свядомых садыстаў, яны больш сталі патрэбныя в тыя дні. Вось. Але рэжым нічым не змянился, он был такі. Так и вот это я прапаную просто в любым стаўленні да там, Лукашэнкі, там, іранічным ці якім сцёбе, гэта як бы не забываць, што можа быць сцёб і пра Гітлера столькі ёсць там і фільмаў, там, і п'ес, вось, і цудоўныя, але сутнасць ягоную нельга забываць пры этом. Я с тобой цалкам згодны. Я вот толькі, можа, трошки такой метафорай аграсельскай. Мне не хапіла. Аграсельскай метафорай, як я гэта, як бы, але это абсолютно пераказ твоих словаў. Калі уявіць, што Лукашенко і ўвесь лукашызм гэта такі калгасны адстойнік, куды возяць прадукты жыццядзейнасці ад суседняга кароўніка. А побач ты, табе не пашчасціла, у цябе твоя ферма побач. Якби, і попросту ігнараваць, як мне атрымаецца, тому што сцёкавыя атручваюцца воды і так далей, там трэба там цэлы шэраг рабіць там мерапрыемстваў, каб ад гэтага адгарадзіцца.
І адначасова трэба адгараджацца ад гэтага, пакідаць у сваім жыцці ну, трошкі прасторы для самога жыцця і таксама для ну, нейкіх мэтаў. Бо сёння, калі вся гэта прапаганда не толькі на сумневы, а на дэзарыентацыю, на расчараванне працуе людзей, вельмі важна, калі мы ставім нейкія мэты перад сабой, нават хай яны будуць асабістыя, але кожны заўсёды ставіць перад сабой нейкія ну, пазітыўныя мэты заўсёды, то ставіць іх, каб ведаць, да чаго імкнуцца, што вось гэты маяк, калі вакол гэта бура, там чорныя часы, ісці вось нам у тым кірунку ісці. Это правильно все, что ты и вы пришли уже на «ты», так что ты кажешь, нет, я в эфирах на «вы», але вот пришлось. А потом подлічишь. Да, пришлось прикидываться, что мы знакомые, да. Добре. Так, карацей, ну вот, это все правильно, але тут так само бывает перебор, ну, в том сенсе, что, коли часом вот эта ставка на позитив, на трошки не спадає з нашою реальністю. Ні, я абсолютно не повинна бути. Я ж одразу сказав, що згодний, да, але да, згодний, що це повинні бути справді, ну, окрім этого негатива, некие такі мети. Просто коли ми оцінюємо неку реальність і негатив, не треба, ну, вот умовно, скажем, ну, так я не так как бы много слухал, но стало это таким неким уже присловием, кацем, да, что вот таким, ну, коли хутко вы переможетесь, да что один, я могу поважаних людей прозвищ много перелічувати, які писали там у жнівні, що до костричника уже его не будет. Ну, я трошки был інший, я говорил, что эвфемизмами говорил, что наша боротьба это не спринт, это марафон. Вось, покольки, ну, разумел, что так. Ну, коли одразу стало зрозуміло, що нема варіанту Майдана, нема варіанту більш жорсткого, а м'який варіант, він, звісно, ну, він обійдеться без ахвяр, тоді на той момент, але він не приведе до зміни влади, і это было видовищно для меня. И вот была такая складная ситуация, когда вот нават про это говорить, ну, было не вельми, скажем, приемно. Вот я выбирал такие, скажем, эвфемизмы, что не спринт, а марафон, что не все так легко, не одразу даецца. І гэта вот заўсёды сапраўды дылема паміж, ну, нейкай рэальнай ацэнкай і тым, што нельга ўнурвацца ў нейкую дэпрэсіўнасць, этого хапае без нас. Заўсёды трэба гаварыць пра нейкую больш гістарычную перспектыву. Вот гэта той варыянт, калі трэба дадаваць ад таго, што мы маем зараз, нейкія законы гісторыі, нейкія, можа быць, і законы развіцця конкретно беларускага грамадства, то, што дасягнула да жніўня 20-21 года, то, якія пераломы адбыліся сацыялагічныя, культурныя, тое, што ўсё гэта зараз оно не заглушаецца толькі адным пытаннем рэпрэсіяў. Ну, я абсолютно згодны, і толькі яшчэ дадам, што варта не забывацца, што нас усё-таки большасць. Мы, калі браць гэту там нейкую барыкаду ці сцяну паміж фермай і адстойнікам, мы ўсё-таки на баку праўды, мы на баку светлым. І мне здаецца, гэта вельмі важна памятаць, ну, і быць разам, салідарнасць спадарства, гэта вельмі важныя рэчы. Ёсць каго падтрымліваць, адзін аднаго падтрымлівайце. Не падайце духам, а таксама падпісвайцеся на сэнс, падпісвайцеся на іншыя незалежныя беларускія медыяпляцоўкі. Чым больш вось нашай інфармацыйнай павесткі будзе, тым лепей, заставайцеся ў ёй, не занурвайцеся туды. Віталь, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. У чым сэнс павінен быць? Ты павінен, як дуть, знаеш, расперадача сэнс, то кожнаму задаваць, у чым сэнс на канцы. І я адказваю сэнс у праўдзе, альбо я адказваю сэнс. У чым сэнс? Сэнс у тым, каб, ну, рабіць добро, мне здаецца, у тым, каб пакінуць свой след в жыцці, рабіць все для этого, каб гэты след был пазітыўным, каб людзі себе добра памяталі. Дзякуй вялікі, гэта быў Віталій Цыганкоў. Вельмі шмат можна гаварыць пра рэгаліі, заслугі і там перамогі і прэміі. Але часам это не засталося. Вось, таму гэта вы пагугліце, але толькі пасля таго, як падпішыцеся на канал, паставіце падабайкі, напішыце каментары, гэта вельмі нам дапамагае распаўсюдзіць наш контент на як мага большую аўдыторыю. Не забывайце падпісвацца і самі сваіх сяброў, і сваіх не сяброў.
гэта дае надзею на тое, што все-таки магчыма аднойчы яны стануць нашымі сябрамі. Дзякуй вялікі, я Валер Руселік. До новых сустрэч на сэнсе і з сэнсам.